Ураджэнец Лунінца, які прайшоў працоўны шлях ад сталяра пінскай мэблевай фабрыкі да намесніка міністра транспарту і камунікацыі Беларусі, дэпутат усіх узроўняў. Дырэктар пінскага аўтобуснага парка на працягу 7 гадоў. Менавіта ён стаў сёлета ініцыятарам арганізацыі бясплатнага праезду ў грамадскім транспарце для школьнікаў. Усё гэта тычыцца асобы Івана Рабкаўца. Прэзідэнт краіны Александр Лукашенко даў згоду на назначэнне яго кіраўніком пінскага гарвыканкама. Дэпутаты гарадскога савета зацвердзілі на пасадзе. Працаваць новаму кіраўніку Пінска прыйдзецца шмат, адзначае ў сваім выступленні старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Горад сёння мае станоўчыя рухі ў развіцці, але ёсць і вострыя праблемныя пытанні. Яны тычацца дзейнасці гарадской жыллёва-камунальнай гаспадаркі і шэрагу прамысловых прадпрыемстваў, а таксама стану сацыяльнай сферы. Последнее время, это еще сложнее стало работать, так как мы не скрываем, что и в экономике есть ряд вопросов, в том числе в экономике и области, и города Пинска. Больше всего нам необходимо обращать внимание на жизнь, быт населения на конкретном участке работы. Это вот, в частности, в Пинском районе. Потому что от того, как живут люди, какое у них настроение, это тоже во многом зависит и в целом состояние и общественно-политическая ситуация в том или ином регионе. Сёлета пінскі баранавічы ўвайшлі ў лік 11 гарадоў Беларусі, якія знаходзяцца на асаблівым кантролі кіраўніка дзяржавы. Для далейшага развіцця сталіцы Палесе распрацаваны і прыняты комплексны план тэрмінам дзеяння да 2020 года. Ён накіраваны на мадэрнізацыю дзеючых і стварэнне новых вытворчасцяў, прыцягненне інвестыцый, сацыяльнае развіццё і, як вынік, рост дабрабыту жыхароў Пінска. Для рэалізацыі гэтых мерапрыемстваў патрэбны кіраўнік з вопытам. У маладога, але перспектыўнага Івана Рабкаўца такі вопыт ёсць.